В імя Айца і Сына, і Духа Святога. Амэн. Молімся святы Ружанец у інтэнцыі памерлых, якіх мы чытаем кожны дзень у памінках. Веру ў Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў да адхлані, на трэці дзень уваскрос з памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Святую каталіцкую еднасць, святых адпушчэнне грахоў, уваскрасенне цела, жыццё вечнае. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у пакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая. Маліся за нас і Цябе ратуем. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму Найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Вечны адпачынак дай памерлым, Пане. А святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у спакоі вечным. Амэн. Таямніца першая балесная, малітва Пана Езуса ў садзе Аліўным. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая. Маліся за нас, цяпер і на хвіліну О мой Езу, Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Вечны адпачынак дай памерлым, Пане. А святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Амэн. Таямніца другая: балеснае бичаванне Езуса. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба Нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, Маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Вечны адпачынак дай ім, Пане, А святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Амэн. Таямніца трэцяя часткі балеснай, укаранаванне Езуса цернем. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Вечны адпачынак дай памерлым, Пане. А святло вечнае няхай ім свеціць, хай адпачываюць у супакоі вечным. Амэн. Чацвёртая таямнічка балесная. Езус нясе крыж на гару Кальварыйскую. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. Не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Вечны адпачынак дай памерлым, Пане, а святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Амэн. Таямніца пятая: Укрыжаванне і смерць Езуса на крыжы. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто к Цябе прыходзіць. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Вечны адпачынак дай памерлым, Пане. Свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Тваёй абароне аддаёмся, святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, Ты заступніца наша, Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Найсвяцейшае Сэрца Езуса, змілуйся над намі. Найсвяцейшае Сэрца Езуса, змілуйся над намі. Найсвяцейшае Сэрца Езуса, змілуйся над намі. Беззаганнае Сэрца Марыі, заступіся за нас. Просім аб хутчэйшай беатыфікацыі слугі Божага Фабіяна Малішоўскага, цудатворца і апостала Стаўпеччыны. Пане Езу Хрысце, наш Збавіцель, які перад сваёй смерцю маліўся да ўсемагутнага Айца, каб усе, хто паверыў Табе, былі адным. Праслаў цудамі сваёй ласкі пабожнага слугу Твайго Фабіяна, які працай і цярпеннямі на працягу свайго зямнога жыцця пасвяціў спаўненню Твайго святога прагнення, каб была адна аўчарня і адзін пастыр. Пастановай Твайго святога Касцёла выведзі яго з труны і як заступніка ўваскрэслай Айчыны уздымі на святыя алтары. Просім Цябе аб гэтым праз заступніцтва Найсвяцейшай Маці Тваёй Панны Марыі, каралевы святога Ружанца, якую слуга Божы Фабіян асабліва шанаваў. Слуга Божы Фабіян Малішоўскі, апякун зямлі стаўпецкай і адраджаючайся Айчыны, маліся за нас. Молімся за памерлых манахаў, айцоў дамініканаў, якія ад пачатку існавання каталіцкага касцёла ў Стоўбцах служылі на гэтых землях дзеля нашага збаўлення. Молімся за дыяцэзіяльных святароў, якія працавалі ў парафіі 1833 да 1868 года, а затым у адроджанай парафіі з 1920 года. Ксяндза Міхала Кшывіцкага, ксяндза каноніка Юліяна Дудзінскага. Молімся за святароў, якія абслугоўвалі жыхароў нашай парафіі ў навейшыя часы і сышлі з гэтага свету. Ксяндза Пятра Пупіна, ксяндза Люцыяна Хмялёўца, ксяндза Яраслава Зарацкага, ксяндза Рышарда Юніка, ксяндза Дзмітрыя Барылу, ксяндза Станіслава Салату, ксяндза Ежы Росяка, ксяндза Гжэгажа Каласоўскага. Молімся за памерлага кардынала Казіміра Свёнтка, за памерлых ксяндза Пятра Пятрага, ксяндза Яна Занеўскага, арцыбіскупа Пятра Мальчука, ксяндза Юзафа Трубовіча, ксяндза Фелікса Свянціцкага, ксяндза Акіле Трыяка, ксяндза Адольфа Слівінскага і ўсіх памерлых святароў, якіх ксёндз Ігар, а таксама кожны з нас спаткалі на сваім жыццёвым шляху. За Анну, Станіслава, Тэрэзу, Юстына, Ганну, Зоф'ю, Антонія, памерлых сем'яў Лашук, Кунаш, Жодзік, Ясевіч, Леакадзю Вярыга, за душы церпячы ў чыстцы, за Сафію, Мікалая, Міхала, Марыю, Івана, Вольгу, усіх памерлых сем'яў Зайцавых і Каляда. За памерлых Лысых Яна, Яніну, Гелену, Вікенція, Вацлава, Віктара, Вікторыю, Баляслава, Браніславу. Юнцевич Марию, Марьяна, Михаила, Владислава, Станислава, Надею, Беть Валянціна, Станіслава, Мечыслава, Юзефу, Валянціна, Браніслава, Жаўняркевіч Станіславу, Баляслава, Кабак Рамуальду, Ключніка Мар'яна, Баракса Здзіслава, Юрія, Чарняка Уладзіміра, Шпакоўскіх Зінаіду, Альберта, Ганну, Антона, Галавач Яніну, Алімпу, Шасцілоўскую Ніну, Лысых Яніну, Іосіфа, Багдановіч Леакадію, Рамана, Маслоўскіх Юзефу, Сільвестра, Бандаровіч Дзмітрыя, Ірэну, Юзафа, Ванду, Аляксандра, Ядвігу, Антона, Вацлава, Ядвігу, Бедзь Франца, Ірэну, Станіслава, Ганарату, Грышан Станіслава, Вацлава, Ганну, Яніну, Юзафа, Марыю, Канавал Станіслава, Эмілію, Гаптар Генефу, Дзмітрыя, за ксяндза Яраслава, ксяндза Люцыяна, ксяндза Гжэгажа, Грослік Тэрэзу, Стэфанію, Паўла, Юзафа, Антаніну, Уладзіміра, Янкоўскіх Уладзіславу, Казіміра, Станіслава, Балацько Святаслава, Юльяна, Ванду, Эдвіна, Галец Леакадію, Казіміра, Аніськовічаў Валянціна, Анатолія, Чарнец Марыю, Адама, Макаўчык Алену, усіх памерлых з гэтых сем'яў, усіх памерлых з Мікалаеўшчынскага пансіяната. Юнцевіч Франца, Паўла, Чаславу, Бернарда, Альбіна, Ядвігу, Станіславу, Юзефу, Эдуарда, Феліцыю, Казіміра, Антона, Леанарду, Василько Уладзіміра, Леакадію, Фёдара, Сяргея, Зінаіду, Віктара, Аляксандра, Надзею, Калошыч Антона, Браніславу, Юлію, Альберта, Зою, Марыю, Дзяніса, Юзафа, Івана, Чаславу, усіх памерлых сем'яў Юнцевіч, Василько, Калошыч, Гарыцкіх Юзефу, Эдуарда, Шумчык Ванду, Бедзь Франца, Ірэну, Юзефу, Босых Эдуарда, Антаніну, Адама, Марыю, Юзефу, Юнцевіч Альбіна, Ядвігу, Станіславу, Бернарда, Чаславу, Антона, Леанарду, Феліцыю, Казіміра, Франца, Паўла, усіх памерлых сем'яў Босых і Юнцевіч, Вільнявец Ксаверыя, Івана, Андрэя, Янкоўскіх Геннадзія, Тацяну, Адольфа, Ядвігу, Сай Станіславу, Юзафа, Адама, Эмілію, Рагоза Альберту, Аляксандра, Адальфіну, Капейчанка Марыю, Ігара, усіх памерлых сем'яў Янкоўскіх, Сай, Рагоза, Капейчанка, Шыхір Станіслава, Марыю, Віктара, Івана, Елену, Сямёнавых Барыса, Андрэя, Ефрасінію, Галіну, Геннадзія, Уладзіміра, Юрыя, Валерыя, Папоўскіх Ядвігу, Віктара, Сашку, Валянціна, Аляксандра, Таню, Каўзюк Яніну, Уладзіслава, Людмілу, Уладзіславу, Елака Канстанціна, Аляксея, Віктара, Пятра, Еву, Грыгарцевіч Марыю, Радзіон Люцыю, Аляксандра, Руцкіх Альжбету, Яна, Марыю, Тэрэзу, Яніну, Вераніку, Леакадію, Грыцкевіч Юзафа, Сабіну, Атрушкевіч Сяргея, Мікалая, Міхаіла, Івана, Надзею, Аляксандра, Шэгу Андрэя. Вечны адпачынак дай памерлым, Пане, Святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Амэн. Памолімся за душы памерлых, Любавецкіх, Івана, Віктара, Ірыну, Бычынскіх, Галіну, Яна, Адама, Яніну, усіх памерлых сем'яў Бычынскіх, Любавецкіх, Матусевіч, за Эмілію, Віктара, Леакадію, Юзефу, Феліцыю, Алу, усіх памерлых сем'яў Карніцкіх і Шалькевіч, за Аркадія, Браніславу, Антона, Вікторыю, Валянціну, усіх памерлых сям'і Бардзілоўскіх, Ілюшыну Тамару, Казлоўскіх Іосіфа, Стэфанію, Ганну, Юзафа, Міхаіла, Францішка, Тадэуша, Яніну, Софію, Каралец Іосіфа, Эдварда, Марыю, Марыну, Станіслава, Карповіч Вацлава, Юзефу, Рамуальда, Акаловіча Івана, Максімоўскіх Галіну, Івана, Калантай Ірэну, Мар'яна, Паляшук Ганну, Васіля, Грыгорыя, Іосіфа, Сяргейчыка Мікалая, Мойса Іосіфа, Зуеўскага Збігнева, Трэніных Аляксандра, Наталлю, Сытніка Віктара, за ўсіх памерлых сем'яў Калантай, Янкоўскіх, Мойса, Варапай, Лабун Алену, Вацлава, Анну, Адама, Антона, Макась Анну, Івана, Івана Регіну, Васарэўскую Марыю, Браніслава, за Васілія, за ненароджаных дзяцей, памерлых ворагаў. Багдановіч Стэфана, Леакадзію, Зянона, Міхала, Гелену, Антона, Ганну, Бадун Вітольда, Марыю, Пятра, Уладзіміра, Яўхіма, Ганну, Доўнар Юзефа, Мальвіну, Станіслава, Клаўдзію, Юрыя, Станіслава, Бандаровіч Нікадзіма, Анну, Браніслава, Станіславу, Шумчык Аляксандра, Разалію, Мечыслава, Клемянціну, Антона, Гасюк, Яна, Марыю, Юзафа, Філіповіч, Ядвігу, Валянціну, Фелікса, Стэфанію, Марыю, Івана, Мечыслава, Івана, ксяндза Люцыяна, ксяндза Яраслава, ксяндза Рышарда. За памерлых сем'яў: Дзенісенка, Александрович, Урбанович, Мінцевич, Загорскіх, Дваранскіх, Макарэвіч, Дзёміных, Снараву Марыю, Амеляшка Тамару, Сугак Наталью, Александра, Гарохавік Юзафа, Настасю, Івана, Юзафа, Сашко Дануту, Васілія, Глебка Марыю, Сяргея, Андрэя, Гайдукевіч Яўгена, Наталью, Куніцкіх Ірыну, Анатолія, Васілія, Аляксандра, Анатолія, усіх памерлых сем'яў Куніцкіх, Грышан Генадзія, Грыгаровіч Васілія, Паўліну, Франца, Уладзіміра, Міхаіла, Пяшковых, Юрыя, Ганну, Малышава Леаніда, Дубіцкіх Баляслава, Браніславу, Ганну, Эдуарда, Дошчачку, Івана, Далідовіч, Эдуарда, Гунефу, Марыю, Антона, Тацяну, Пятра, Даргевіч Іосіфа, Алімпіяду, Браніславу, Генадзія, Уладзіміра, Бенедыктовіч Яніну, Івана, Каразей Марыю, Івана, Татарыцкіх Марыю, Антона, Ламаку Уладзіміра, Валіцкіх Амілію, Францішка, Іосіфа, Юрыя, Марыю, Бохан Івана, Аляксандра, Віктара, Ніну, Марыю, Лапко Ганну, Чэрнік Эму, Уладзіміра, Ядвігу, Юрыя, усіх памерлых сям'і Макрыцкіх. Вечны адпачынак дай памерлым, Пане. Вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Амен. Памолімся за душы памерлых, за Ванду, Станіслава, Рамана, Андрэя, усіх памерлых сям'і Хмялеўскіх, за Юльяна, Яна, Браніслава, Віктара, Ядвігу, Вераніку, Мечыслава, Часлава, Леаніда, усіх памерлых сям'і Сідаровіч, за Аляксандра, Яна, Марыю, Івана, Юрыя, Элеанору, Аляксандра, Тадэвуша, Ядвігу і ўсіх памерлых сям'і Яскевіч, Чэрнік, Сугак, Карчэўскіх, Варыводскіх Марыю, Іосіфа, Анну, Канстанціна, Мар'яна, Леаніду, Уладзіміра, Віктара, Канстанціна, Вінцэнта, Эмілію, Багдана, Кшыштафа, Яраслава, Марыю, Уладзіміра, Віктара, Часлава, Вітольда, Яна, усіх памерлых сям'і Варыводскіх, Шырвеля Вікенція, Бычынскіх, Леакадію, Івана, Галіну, Яніну, Адама, Яцкевіч, Яніну, Васілія, Ждановіча Сцяпана, Бычынскіх, Антаніну, Іосіфа, Паляшчук, Рэгіну, Івана, Мікалая, Сяргея, Уладзіміра, Маліноўскіх, Веру, Аляксандра, Леаніда, Донара Міхаіла, Пазнякова Алега, за ксяндза Яраслава Зарацкага, Рышарда Юніка, Паплаўскіх, Вітольда, Марыю, Ігнацыя, Марыю, Адэлію, Барысенка, Мікалая, Цімафея, Еўдакію, Галіну, Данільчык, Клер'яна, Юзефу, Валерыя, Алену, Ігнацыя, Ядвігу, Валерыю, Дарашкевіча Пятра, Цвірка Юльяна, Марцінчыкаў Дмітрыя, Часлава, усіх памерлых сям'і Марцінчык, Палубінскіх, Варакса, Сафію, Емельяна. Эмілію, Сігізмунда, Валянціна, Мар'яна, Юлію, Кажушка Валянціну, Вольгу, Тамашевіч, Вікенція, Тамаша, Іосіфа, Марыю, Камейша, Альберта, Анну, Марыю, Іосіфа, Вікенція, Валянціну, Лабун Марыю, Эдвіна, Зуеўскую Фаб'яну, Калошыч Аляксандра, Пятра, Ірыну, Марыну, Паўла, Карпінскіх Аляксандру, Івана, Грыбоўскага Уладзіміра, Рослік Тэрэзу, Стэфанію, Паўла, Юзафа, Антаніну, Уладзіміра, усіх памерлых сям'і Рослік, Янкоўскіх, Уладзіславу, Казіміра, Станіслава, усіх памерлых сям'і Янкоўскіх, Дзем'янка, Івана, Канстанціна, Станіславу, усіх памерлых сям'і Дзем'янка, Галец, Лекадію, Казіміра, Рашко, Ядвігу, Уладзіміра, Мікалая, Лідію, Валадзько, Святаслава, Анісковічаў, Валянціна, Анатолія, Боцых Івана, Анну, Макась Надзею, Красоўскага Васілія, за святароў Яраслава Зарацкага, Люцыяна Хмялёўца, Рышарда Юніка, Казіміра Свёнтака, Станіслава Салату, слугу Божага айца Фабіяна, папу Яна Паўла II, Лабановскіх, Іосіфа Вольгу, Іосіфа Вераніку, Лашук, Іосіфа Валянціну, Валянціна, Кайровіча Яўгенія, Карніцкіх, Франца, Паўла, Часлава, Генадзія, Юзюню, Юзефу, Алену, Вялькоўскага Сяргея, Коврыка Мікалая, Ціхановіч, Браніслава, Ванду, Кацярыну, Скороткіх, Зігізмунда, Юзефу, Марыю, Уладзіславу, Міхаіла, усіх памерлых сем'яў Ціхановіч і Скроцкіх, Качановіч Марыю, за ксяндза Яраслава Зарацкага. Вечны адпачынак дай памерлым, Пане. Святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Амэн. Памолімся за душы памерлых. Валадзько Антона, Пятра, Міхаліну, Антонія, Адама, Камілію, усіх памерлых сям'і. Пархімовіч Яўгенію, Станіслава, Соф'ю, Юзефу, Міхала, Стэфанію, Аляксандра, Бербаша Юрыя, Жаўняркевіч Міхала, Стэфанію, Вінцэнта, Бурак Гунефу, Юрыя, Лысых Баляслава, Браніславу, Гелену, Вікенція, усіх памерлых сям'і. Беці Ядвігу, Тадэвуша, Люцыяна, Юзефу, усіх памерлых сям'і, за памерлых святароў. Бутрымовіча Міхала, Суднік Франца, Іосіфа, Станіслава, Разалію, Івана, Юнцевіч Генадзія, Уладзіміра, Іосіфа, Соф'ю, Марыю, Кутас Казіміра, Аляксандра, Аліму, Веру, Ванду, Ядвігу, Леаніду, Гайдук Антона, Ганну, Івана, Канстанціна, Ганну, Багдановіч Марыю, Антона, Мяжынскіх Аляксандра, Ганну, Грышан Аляксандра, Якаўлева Міхаіла, Пархімовіч Івана, Ядвігу, Леаніда, Рысевец Ніну, Сімончык Івана, Феліцыю, Віктара, Ігара, Каспяровіча Аляксандра, Віктара, Вішняк Сабіну, Збігнева Вацлава, Калодзінскіх Віктара, Яна, Мечыслава, Юзефу, Дземідовіч Юзафа, Юзефу, Мечыслава, Анелію, Пятра, Эвяліну, Яўсейчык Генадзія, Аляксандра, Марыю, Антона, Калошыч Марыю, Пятра, Шалькевіч Марыю, Юзафа, Крывель Вольгу, Віктара, Казіміра, Антона, Алесю, Барбару, Яна, Адама, Адальфіну, Валента Івана, Галіну, Грыб Браніславу, Антона, Яніну, Казіміра, Іосіфа, Леанарду, Суднік Антона, Адальфіну, Шыдлоўскіх Мікалая, Надзею, Мікалая, Скачко Аляксандра, Ларысу, Прымакова Леаніда, Ліпніцкіх Яніну, Антона, Васілевіч Рычарда, Юзафа, Юзефу, Мар'яна, усіх памерлых сям'і Васілевіч, Бербаш Юзафа, Леакадію, Эдуарда, Жырнову Галіну, Лысую Анну, Сямёнава Юрыя, Молчан Дануту, Навіцкага Віталія, Рыгарцэвіч Таццяну, за Ларысу, Канстанціна, Сяргея, Анну, Яўгенія, Васілія, Леаніда, Босых Ядвігу, Казіміра, Яна, Марыю, Ядвігу, Антона, Лагіня Францішка Емельяна, Ганефу Юзефу, Соф'ю Паўліну, Юльяна Ванду, Мойса Эвяліну Станіслава, Стралковскіх Ванду Яўгенія, Свекатун Сцяпана Міхаліну, Аршулю Станіслава, Мінцель Францішка Міхаліну, ксяндзоў Зарацкага Яраслава, Салату Станіслава, Вільнявец Яна Юзефу, Францішка Юзефу, Наранович Анну Юзефа, Яна Францішку, Бычкевіча Станіслава, Татарыцкіх Іосіфа, Аляксандра Марыю, Часлава Наталлю, Валерыю Канстанціна, Жаўняркевіч Аляксандра Ядвігу, Віктара Аляксандра Іосіфа, Пархімовіч Тамаша Дануту, Канкаловіч Пятра Ганну Іосіфа, Міхаіла Іосіфа, Паўла Ніну, Міхно Пятра Юлію, ксяндзоў Зарацкага Яраслава і Салату Станіслава, Дошчачка Марыю Юзафа, ўсіх памерлых сям'і Дошчачка, Кузёмка Юзафа, ўсіх памерлых сям'і Кузёмка, Паповіч Ядвігу, Буднік Юлію, Івана, Мельнік Стэфанію, Далідовіча Фёдара. Вечны адпачынак дай памерлым, Пане, святло вечнае няхай ім свеціць. Няхай адпачываюць у супакоі вечным. Амэн. Кірые элейсон. Хрысце, пачуй нас. Ойча з неба Божа, Сыне Адкупіцель свету Божа, Духу Святы Божа, Святая Тройца Адзіны Божа, Святая Марыя, маліся за іх, Брама Нябесная, Каралева ўнебаўзятая, Святы Міхале, Святы Яне Хрысціцелю, Святы Юзэфе, святыя апекуны памерлых, усе святыя Божыя, будзь да іх міласцівы, выбаў іх, Пане, ад усялякага зла, ад цярпення ў чыстцы, праз уцелаўленне Тваё, праз нараджэнне Тваё, праз хрост і святы пост Твой, праз крыж і муку Тваю, праз смерць і пахаванне Тваё, праз уваскрасенне Тваё, праз унебаўшэсце Тваё, праз пасланне Духа Святога, праз хвалебнае прыйсце Тваё. Адпусціць нам грахі май ласку, Цябе просім, выслухай нас, Пане. Розум наш прагненнем неба запаліць май ласку. Нас ад раптоўнай неспадзяванай смерці захаваць май ласку. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Душы нашыя, братоў родных і дабрадзеяў нашых ад вечнай згубы выратаваць май ласку. Дабрадзеям нашым вечную ўзнагароду даць май ласку. Нашых настаўнікаў і выхавацеляў вечным святлом адарыць май ласку. Душы ўсіх ахвяраў аварый, катастрофаў і войнаў сваёй міласэрнасцю атуліць май ласку. Усім верным памерлым вечны супакой і радасць у хвале ўваскрашэння даць май ласку. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, молімся, Божа, Ты ўчыніў, што Твой Сын перамог смерць і зышоў на неба. Дай Тваім памерлым слугам стаць удзельнікамі Яго перамогі над смерцю, каб маглі вечна сузіраць Цябе, свайго Стварыцеля і Адкупіцеля, праз Хрыста Пана нашага. Усемагутны Божа, праз смерць на крыжы Твайго Сына Езуса Хрыста Ты знішчыў нашу смерць, а праз Яго спачын у магіле і хвалебнае ўваскрасенне асвяціў нашыя магілы і вярнуў нам несмяротнае жыццё. Выслухай нашыя малітвы за ўсіх тых, хто памёр з Хрыстом, пахаваны і даверліва чакае ўваскрашэння Божа. Божа жывых і памерлых, учыні ласкава, каб тыя, хто на зямлі пазнаў Цябе праз веру, бясконца праслаўлялі Цябе ў небе праз Хрыста Пана нашага. Вечны адпачынак дай ім, Пане. Хай адпачываюць у супакоі. Амэн. Малітва да Маці Божай, апякункі душаў чысцовых. Найсвяцейшая Панна Марыя, Маці міласэрнасці, апякунка душаў чысцовых, глянь ласкава на бедныя душы, якія Божая справядлівасць затрымлівае ў чыстцы. Яны вельмі дарагія Твайму боскаму Сыну, бо заўсёды любілі Яго і цяпер горача прагнуць быць побач з Ім, аднак самі не могуць скараціць час свайго цярпення. Няхай узрушыцца Тваё сэрца, літасцівая міласэрная Маці. Паспяшы з суцяшэннем да гэтых душаў, якія заўсёды любілі Цябе і цяпер чакаюць Тваёй дапамогі. Гэта Твае умілаваныя дзеці. Будзь для іх падтрымкаю, наведавай іх, прынясі палёгку ў іх муках, суцяшай у цярпеннях і прыспеш, просім Цябе пакорна, іх выбаўленне з чысца. Маці Божая, апякунка душаў чысцовых, маліся за нас, каб мы былі вернымі Твайму Сыну Езусу Хрысту і, дзякуючы Твайму заступніцтву і апецы, былі захаваныя ад усяго злога ў зямным жыцці, а ў вечнасці змаглі пазбегнуць караў чысцовых. Амэн. Пане, выслухай малітвы нашыя, няхай да Цябе дойдуць. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Святая Цэцылія, мы клічам Цябе, малітваю дзіўнаю Ты нам паможы, мець сэрцы праўдзівыя і ўзнёсласць душы. Нам, дзеткамі Божымі, так хочацца стаць, псальмамі прыгожымі Хрыста праслаўляць. Патронка вялебная, Ты ў небе малісь, хай гімны хвалебныя узносяцца ўвысь. Святая Цэцылія, наш голас пачуй, у жыцці, як і ў музыцы, ад фальшу ратуй. Хай спевы пабожныя да неба плывуць, каб з міласцю Божае нам рай асягнуць. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. І з Духам Тваім. Сёння святы Касцёл каталіцкі ўспамінае святую Цэцылію, панну і мучаніцу. Святая Цэцылія з'яўляецца пакравіцелем усёй касцёльнай музыкі, арганістаў, хораў касцёльных. Мы молімся таксама за нашых арганістаў у сённяшні дзень, за нашыя хоры касцёльныя, за тых, хто стараецца ўпрыгожыць нашу літургію спевам сваім. Гэта вельмі цудоўны дар Божы. Спеў — гэта цудоўны дар. Кажуць, што хто спявае, той два раза моліцца, але толькі талковыя песні спяваць на хвалу Божу, тады два раза моліцца. Там абы што спявае, то это уже ладно. Інтэнцыя этой святой імшы. Дзякуем Пану Богу за дар мацярынства. Молімся праз заступніцтва Марыі, Найсвяцейшай Панны Марыі, айца Фабіяна і святой Цэцыліі. Просім за Карніцкую Вікторыю, 17 год з дня нараджэння, і просім для яе ўсіх патрэбных Божых ласкаў, дароў Духа Святого, мудрасці, узмацнення веры на далейшыя гады жыцця. Перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы з чыстым сэрцам маглі злажыць гэту найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амен. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Пане наш Божа, Ты штогод дазваляеш нам з радасцю адзначаць дзень услаўлення святой Цэцыліі. Просім Цябе, учыні, каб мы імкнуліся наследаваць яе прыклад, з пабожнасцю захаваны ў Касцёле, і абвяшчаць цуды Езуса Хрыста, які Ён з'явіў у сваіх слугах, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амен. Чытанне кнігі прарока Осіі. Так кажа Пан: «Вось прывяду няверную абранніцу ў пустыню, і будуць прамаўляць да яе сэрца. І там заспявае яна, як у дні маладосці сваёй, і як у дні выйсця свайго з зямлі егіпецкай. І ў той дзень, кажа Пан, ты будзеш клікаць мяне: „Муж мой“, і не будзеш больш звяртацца да мяне: „Мой Баал“. Я заручуся з табой навекі, заручуся з табою ў справядлівасці і правасуддзі, і ў міласці, і ў міласэрнасці, заручуся з табою ў вернасці, і ты пазнаеш Пана». Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Вось жаніх, выходзьце Хрысту насустрач. Вось жаніх, выходзьце Хрысту насустрач. Паглядзі, дачка, паслухай і схілі сваё вуха. Забудзь народ свой і дом твайго айца. Кароль прагне тваёй прыгажосці, бо ён твой пан, пакланіся яму. Вось жаніх, выходзьце Хрысту насустрач. Поўная славы выходзіць дачка караля, адзенне яе вышыта золатам, у вышытым адзенні вядуць яе да караля. За ёю дзяўчаты, сяброўкі яе, уваходзяць да яго. Вось жаніх, выходзьце Хрысту насустрач. Вядуць іх з радасцю і ў захапленні, уваходзяць яны ў каралеўскі палац. Замест айцоў тваіх будуць твае сыны, ты установіш іх валадарамі па ўсёй зямлі. Вось жаніх, выходзьце Хрысту насустрач. Алелюя, алелюя, алелюя. Алелюя, алелюя, алелюя. Гэтая мудрая панна сустрэла Пана ў чуванні. Калі прыйшоў Пан, яна ўвайшла з ім на вяселле. Алелюя, алелюя, алелюя. Пан з вамі. І з духам Тваім. Чытанне Святога Евангелля паводле Мацвея. Хвала Табе, Пане. У той час Езус расказаў сваім вучням такую прыпавесць: «Валадарства Нябеснае будзе падобнае да 10 паннаў, якія, узяўшы свае светачы, выйшлі насустрач жаніху. Пяць з іх былі неразумныя, пяць мудрыя. Неразумныя, узяўшы свае светачы, не ўзялі з сабой алею. Мудрыя ж разам са светачамі сваімі ўзялі алею ў пасудзіны свае. Калі жаніх спазняўся, то задрамалі ўсе і паснулі. Але сярод ночы ўзняўся крык: „Вось жаніх, выходзьце яму насустрач». Тады ўсталі ўсе панны гэтыя і прывялі ў парадак светачы свае. Неразумныя ж сказалі мудрым: „Дайце нам вашага алею, бо нашыя светачы гаснуць». А мудрыя адказалі: „Каб хапіла і вам, і нам, пайдзіце лепш да тых, хто прадае, і купіце сабе». Калі ж пайшлі яны купляць, прыйшоў жаніх, і тыя, якія былі падрыхтаваныя, увайшлі з ім на вяселле, і зачыніліся дзверы. Пасля прыходзяць і астатнія панны ды кажуць: «Пане, пане, адчыні нам». Ён жа сказаў ім у адказ: «Сапраўды кажу вам, не ведаю вас. Таму чувайце, бо не ведаеце ні дня, ні гадзіны». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Паважаныя, прошу сесці, калі ласка. Углядаючы вобраз святой Цыцыліі, это даволі такая старадаўняя святая, яшчэ з першых вякоў хрысціянства, панна і мучаніца, якая знаходзіцца ў мартыралогіум хрысціянскім, то есть жыццё якой напісана, запісана асаблівым чынам у жыцці хрысціянскай, рэліквіі якой знаходзіліся у катакомбах. Есть катакомбы святой Цицилии нават, і папы Калікста катакомбы у Рыме. Гэта катакомбы, што значыць месца не толькі пахавання хрысціян у першых вяках, гэта такія вось пячоры, выкапаныя у скальнай пародзе, але скальная гэтая парода не крэпкая, она больш была зроблена з магмы вулканічнага паходжання, і в этом лёгка было рабіць такія нават цэлыя гарады падземныя, дзе збіраліся хрысціяне, дзе аддавалі пашану. Згодна з традыцыяй, святая Цыцылія заўсёды спявала, шмат спявала, поэтому, ну, у нейкім сэнсе учынілі яе пазней, калі знайшлі яе нетленнае цела ў катакомбах, якому аддавалася пашана як святому, як святой мучаніцы, пазней учынілі яе вялікі культ і зрабілі патронам усіх, пакравіцелем усіх хораў, арганістаў і хораў касцёльных, таксама кантараў. І вось пра заступніцтва святой Цыцыліі ў гэты дзень у шматлікіх месцах праводзяцца спецыяльныя конкурсы спеваў касцёльных ва ўсім свеце. Поэтому, ну, думаю, што, можа, это нас чакае наперадзе яшчэ, але паглядзім. Паважаныя, пра што Хрыстос сёння хоча данесці да нас праз сваё Евангелле? Евангелле гаворыцца пра паннаў, якія былі пяць разумных, як падае Евангелле, пяць неразумных. Там розуму многа не трэба было ўзяць дадаткова з сабою алею, каб светач не пагас, вот тая лямпа не пагасла. Просто ўзяць з сабою, але, бачым, чалавек часамі і да такога не можа дадумацца. Вось, і Хрыстос параўноўвае вось паводзіны чалавека, вось, паводзіны гэтых людзей параўноўвае да прыгатавання, да таго, да таго, як жыве гэты чалавек згодна з навукай Езуса Хрыста, хрысціянскае жыццё. Выдаваецца часамі, што гэта вельмі проста, але з аднаго боку, з другого боку, як складана чалавеку жыць хрысціянскім жыццём згодна з Евангеллем, згодна з тым, як вучыць Езус Хрыстус, вось на прыкладзе гэтых паннаў. Але ён дае такую магчымасць, што чалавек павінен задбаць пра сваё хрысціянскае жыццё, то есть пра свае паводзіны, урэгулировать усе адносіны, сітуацыю, якая тычыцца веры сваей, каб жыць дастойна, каб, калі прыйдзе хвіліна і спаткацца з Езусам Хрыстом, быць падрыхтаваным на асабістае спатканне, перш за ўсё ў хвіліну смерці, а затым таксама на спатканне, вялікае спатканне ў хвіліну з мёртвых паўстання. І бачым, Хрыстос гаворыць, што гэта спатканне вельмі адказнае, і чалавек, калі не падрыхтаваны, нават гэтыя панны і спалі, але падрыхтоўка была ў тых, яны ведалі, што у кожную хвіліну яны гатовыя асвяціць свой шлях лампамі гэтымі, светачамі гэтымі, фанарамі гэтымі, якія яны мелі ў руках. А гэтыя не меркавалі, а што будзе далей, для іх было ўсё адно. Для іх было ўсё адно, яны не задумваліся, а вось так, можа, нейкім чынам усё і пройдзе. Гэта у нейкім сэнсе сённяшні свет, гэтыя неразумныя дзевы, гэта у большасці сённяшні свет. Гуляй, душа, бо пекла нема, як кажуць. А што там будзе, якое там жыццё вечнае, гэта нічога не будзе, а што там, вроде бы есть Бог, вроде бы веруючыя, вось, вроде бы чакаем, але ніколі не падрыхтаваныя, ні да споведзі чалавек не ходзіць, ні камуніі святой не прынімае чалавек. Вось так жыве, як жыве, як удаецца жыць чалавеку. І бяда потом наступае. Напэўна, мы до конца не ўсведамляем, не сознаем, што творыцца з гэтай душою на спатканні, на судзе апошнім гэтай душы, але, напэўна, чалавек, які ніколі безадказна жыў, які ўвогуле не дбаў пра сваё жыццё, пра вернасць Езусу, пра сваю веру, можа пачуць гэтыя словы: «Сапраўды кажу табе, не ведаю, адкуль ты, не ведаю цябе, не ведаю». Поэтому для нас вось гэтае такое пытанне заўсёды актуальнае і вельмі канкрэтнае: пазнаваць Езуса Хрыста, даць сябе пазнаць Езусу Хрысту. І найлепшы спосаб, калі мы даем сябе пазнаць, якія мы, Езусу Хрысту, это найсвяцейшы сакрамент, калі мы прынимаем святую камунію. Мы даем пазнаваць Езусу Хрысту, якія мы у нашым жыцці. Пра нашу грэшнасць мы даем пазнаваць сябе, пра нашу святасць мы даем пазнаваць сябе. Альбо ўвогуле так толькі нават не датыкаемся да яго. Поэтому, дарагія браты і сёстры, няхай вось гэтая практыка камуніі будзе, каб мы не пачулі калісьці: «Не знаю цябе, не пазнаў цябе, не бачыў цябе». Вось гэта вельмі такая мова цікавая, канкрэтная, няхай яна вось так будзе ўнутры нас. Дбайма пра гэтую практыку. Дбайма, у нас есть магчымасці у нашай парафіі, ўсё магчымае ёсць. То есть не так, што нечага не хапала, некай Божай ласкі не хапала, ці споведзі, ці камуніі, ўсё хапае, кажуць, набажэнства, ўсё, ўсё, ўсё. Толькі, як кажуць, няхай Пан Бог адарыць ахвотаю і няхай благаславіць нам у гэтым. Амен. Пра заступніцтва святой Цыцыліі, панны і мучаніцы, узнясем да Бога ў малітве нашыя просьбы. Молімся за усіх дзяцей касцёла, каб яны праслаўлялі свайго Бога прыгожымі спевамі і малітвамі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за святароў, каб літургія, якую яны цэлебруюць, сваёй прыгажосцю заахвочвала вернікаў да праслаўлення Бога. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за арганістаў, салістаў і касцёльныя хоры з нашай парафіі асаблівым чынам, каб сваім талентам яны годна ўпрыгожвалі літургію. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за дзяўчат, каб яны, імкнучыся да святасці душы і цела, цанілі вартасць людскога жыцця. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся таксама і просім Бога Усемагутнага ў інтэнцыі Вікторыі Карніцкай пра заступніцтва святой Цыцыліі, айца Фабіяна, Найсвяцейшай Панны Марыі, просячы патрэбных Божых ласкаў, дароў Духа Святога, мудрасці і ўзмацнення ў веры на далейшыя гады жыцця. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся, просім святло Духа Святога для тых людзей, ад каго залежыць спыненне войнаў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Просім таксама за ўсіх несправядліва асуджаных, асабліва святароў ва ўсім свеце. Няхай Хрыстос Пан дасць ім сілы, моц вытрываць выпрабаванні, якія дае ім жыццё і дае чалавек. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Прашу Бога Усемагутнага за ўсіх нашых ахвярадаўцаў, асабліва сёння малюся за пана Александра, які адзначае свой дзень нараджэння, сённяшні дзень. За яго малюся раніцай святую імшу. Дзякую Богу за ўсіх нашых ахвярадаўцаў, за ўсіх, хто дапамагае нашаму храму, этому касцёлу узносіцца, упрыгожвацца і таксама, і кажуць, давесці да парадку пэўныя сітуацыі. Дзякую Богу за ўсіх, хто прыходзіць, дапамагае на раскопкі. Нашай капліцы святога Дамініка, каб забяспечыць гэтую капліцу перад далейшымі асадкамі, можам, кліматам, каб яна не разбуралася, каб мы далей маглі весці пэўныя працы, каб хвала Божая таксама у тым месцы, дзе заўсёды прасціралася многа-многа стагоддзяў, і далей пашыралася. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб Бог адарыў нас ласкаю сапраўднай пабожнасці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, выслухай нашыя малітвы праз заступніцтва святой Цэцыліі, учыні, каб мы жылі на зямлі толькі дзеля Тваёй хвалы і атрымалі ўзнагароду вечнай радасці ў нябесным валадарстве праз Хрыста Пана нашага. Амен. Дайце канец. З рук святарскіх, Пане мілы, хлеб з віном прымі ў ахвяру. Іх змяняеш кроў і цела Сына, жывіш нас каштоўным дарам. Хай правіны ўсе змывае, і Твой, Пане, гнеў уцішыць. Хай жа з небам нас яднае, адкупленне нам здабыўшы. Хай правіны ўсе змывае, і Твой, Пане, гнеў уцішыць. Хай жа з небам нас яднае, адкупленне нам здабыўшы. Браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Усемагутны Божа, мы прыносім Табе ахвярныя дары, аддаючы пашану святой Панне мучаніцы Цэцыліі, прымі яе і прымі іх ласкава, падобна, як прыняў яе жыццё ў ахвяру праз Хрыста, Пана нашага. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы, Ойча ўсемагутны, вечны Божа. Ты узвялічваеш сябе ў хвале Тваіх святых, а ў іх мучаніцтве праяўляецца Твая дзівосная магутнасць. Ты ласкава спасылаеш ім цуд, ім палымяную веру, умацоўваеш іх мужнасць, даеш перамогу ў змаганні праз Хрыста Пана нашага. Таму неба і зямля спяваюць Табе новую песню хвалы. І мы з усімі хорамі анёлаў. Праслаўляем Цябе, разам з імі ўсклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Хрыста, дзейснаю моцаю Духа Святога Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму пакорна молім Цябе, Пане, асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны Целам і Крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Хрыста, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць Цела Маё, якое за вас будзе выдана». Хрысце, Сыну Бога жывога, змілуйся нада мною. Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне і ўнебаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго Касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя Целам і Крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным Целам і адным Духам у Хрысце. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі, слаўнымі мучанікамі, святымі арханёламі Міхалам, Рафалам і Габрыэлем, са святой Цыцыліяй, святым Казімірам і благаслаўлёным айцом нашым Фабіянам, і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы ўмацаваць у веры і любові Касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугою Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам, Табою адкупленым. Будзь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О, добры Ойча, ласкава з'яднай з сабой усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, Нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале, праз Хрыста, Пана нашага, праз якога даруеш свет усялякімі дабротамі. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Амэн. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой у дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц, і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго. І будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй, дарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Супакой з табою і з духам тваім. Гэта паяднанне Цела і Крыві Пана нашага Езуса Хрыста. На жыцця вечнае. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Міласэрны Божа, сярод усіх святых Ты асабліва адзначыў святую Цыцылію, склаў на яе вянок чысціні і вянец мучаніцтва. Праз моц гэтага сакрамента ўчыні, каб мы, мужна пераадольваючы спакусы, дасягнулі нябеснай славы праз Хрыста, Пана нашага. Святы Арханёле Міхале, беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакусаў і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, моцаю Божаю скінь у пекла сатану і іншых злых духаў, якія на згубу душаў снуюць па свеце. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Няхай вас благаславіць Бог Усемагутны, Айцец і Сын, і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў спакоі Хрыстовым. Дзякуем Пану Богу. Памяняне, наш Цудатворца, Стаў печаны абаронца, наша збаўленне пакажы, край наш ад ліха беражы. Памяняне, наш Цудатворца, стаў печаны абаронца, наша збаўленне пакажы, край наш ад ліха беражы. Памяняне, наш Цудатворца, стаў печаны абаронца, наша збаўленне пакажы, край наш ад ліха беражы. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашыя, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. Маліся за нас. Вітай, зорка мора, Маці Хрыста Бога, Панна найчысцейшая, Благаслаўлёны Найсвяцейшы Сакрамант, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. Няхай будзе праслаўлёны Найсвяцейшы Сакрамант, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн.